І як маска, што ажыла, стаяў пера валацугаамікат, Ён адкінуў капюшон і застаўся ў лічыні з бярвяннага шоўку. На сценах нібы залітых крывёю, віселі акрамя маса кваронкі, шчыпцы, ціскі для ламання рэбраў. таялі ля сцен, абрыдлівыя незразумелай формай прызначэння станкі. Брадчык з непаразуменнем абводзіў усё гэта вачыма. Тут працавалі таксама чалавечая фантазія і умне, працаваў чалавечы мозг, І ад усяго гэтага можна было хутка назаўсёды пазбавіцца веры ў чалавека ў ягоную будучыню, у ягонае прызназначэнне і ў тое, што з гэтай жывёлы калі-небудзь што-небудзь атрымаецца. Ён не падумаў аб тым, Што самое існаванне такога сведчыць аб тым, што ёсць, Няхай сабе рэдка іншыя людзі, дзеля якіх гэта ўсё існавала. Тут немагчыма было думаць пра гэта. Тут было пекла, тым больш абрыдлівае, што стварылі яго людзі, а не д’яблы. жалезныя з игламі, шлемы, іспанскія боты і іншае невядомае. Сучасны чалавек незнаёмы з сутарэннямі гестапа асфаліі і іншых падобных устаноў параўнаў бы ўсё гэта з кабінетам зубнога лекара і тым абрыдлівым пачуццём той дрыготай якую выклікала ўсё гэтае начыненне ў дзяцінстве але гэтыя па розных прычынах не ведалі кабінета дантыста і таму параўноўвалі ўсё гэта з тым чым яно і было катоўняй Нельга было поверыць, што такое можа быць між людзей Брадчык заплюшчыў вочы сілаю ушчыкнуў сябе Ты что мазахіст спытаў кад гэты голосас вярнуў юрася до да прытомнасці Не сказаў ён я просто смерчваю плоть і за адно веру Уё было на месцы гэта была праўда волосасам не варта было ахвяраваць зеля ўсяго гэтага быдла на ўсёй гэтай паршывай зямлі Хай бы сабе выдахлі. Г «Э -э, гэта на что спытаў тузе аўтух канаўка Нельга ж забіть падабенства Боже разважліва сказаў кат трэба каб яно раней перастала быць божим падабенства Божае дума братчык подабенства самога сатаныось что брудна быдла не садом і гамору усе гарады ўсіх вас усю зямлю трэ было выпаліць агнём і перасеяять новым насеннем Ён узняў галаою глядзе усіх два-тры вартыя твары ды на ты на тых жахах Хай бы яно ну ўжо ггэна гэ, гэ, не хачу сказаў Акіла пачынай кат скамандаў лор ну ці ті на прэг ці у апостолы У крывавым святле твары іх не былі як пашчы саміх д'яблаў і раптам з зарыва аддаўся гучны голас слухаць я вас не хачу, сказаў Юразь, Галасы ў вас д'ябальскія. Жаба ўжо вярнуў сабе спакой. « Брэша, шраб, у начальных людзей, д'ябальскага голасу быць не можа. Нават калілірат гаварыў у сінедрыёне і то народ усклікаў: « Все голас Бога, а не чалавека ляона каналку подвялі да прэнгай заламілі руки назад прэнг зарыпеў пачаў набліжацца да рыбака як страла пад'ёмнага крану сказал пвы як прэнг сказал п'яны Лявон бегаў вачыма у якіх усё яшчэ бачны быў відаць забыты забіяцкі азарт забыты таму што рот скрывіўся Дышт там хлопцы сказаў кан каналка я что бадай что изгодзен и я и я гэта и я ачаму пе не я гонар мне не дазваляе на хамскім тым пбрэнгу и я галасы гучэлі и гучэлі и разам з імі пасялялася ў сэрцы пагарда Оось і добра, дзеці маі сказаў дамініканец, блаславляю вас. Я не згодзін, сказаў раптам братчык. Ён пагарджаў зараз гэтым быдлам аж да апошняга. Хдоа паршывыя свінні, жывёлы, чарвякі. Ведаю я, не еш вішні з папамі, каменчыкамі закідаюць. Ведаю, як звязвацца з псамі пана Бога. Я калі пройдзеў вам не патрэба, знікать не збіраюся. Бадяга я вось і ўсё. Шкадую, сказаў басяцкі.катад, Удзейнічай на яго,мілассерным перакананнем. Біцца не мела сэнсу, як на фоці. Потым будуць казаць, што баяўся, што кусаўся, як падцуг. Каты трох падручных схапілі. Братчыка, здзерлі з яго адзенне, корта дабралі раней і прывяза да кабылы. Якія пасля гэтага апостол, — плюнуў шкаляр, бачыў хто-небудзь з вас задніцу святого Паўлы. Паўпартасці і цвёрдасці табе Хрыстом быць! Сарама ціў лотр, А ты замест таго вось-вось хвастаннай заддніцай будзеш, Або ператварайся ў Бога, а бол убцоўка да паўсмерці. Не хачу быть Богом! праз зубы працадзіў братчык. Ён бачыў злосныя перапалоханыя твары суддзіў, бачыў, што нават хаўруснікі глядзяць на яго няўхвальна, але яму была ў вышэйшай ступені уласцівая тая ўпартасці цвёрдасць, якая пасуе сапраўднаму чалавеку: « Во асёл! Во анагр Анар дзікі ассел сказаў балванович молчанне Братка з годнасцю сказаў Богдан Я ганаруся табой гэта нам беларусам заўсёды шкодзіла, а мы ўсё ад одно Галоы нам за гэта выгодна іншым прабівалі, то няўжо один раз за сябе не можаш паступіцца Гонаржа страціш, каб было ўсё адно, што голая зямля. Ведаць я вас, не хачу! — прорыкаў Юраз. Ведаць я гэтай зямлі не жадаю. Чалавек я не хачу бытьць Богом! Пасяцкі набожно ўвёў вочы ў гору. Глядзі, каб судя не аддаў цябе сам ведаешь кому а сам ведаешь кто не увергнуў цябе ў цямніцу кажу табе невыйдзеш адсюль пакой не аддасі апошняга шелеа и зусім іншым деловым тонам дадаў ванелья луки том 12 разделы 58 59 гарарта не их не адчынеенная труна як подшибллены опусці галаву каляр Усе нават прарокі хочуць жыць і таму, калі з'явілася надзея на жыццё захацелі жыць нават моцныя. Кинь сказаў роскош. І нато так мучыць людзей сказаў равуні Я ж са скуры лезуць, ты ж разумны чалавек у школе вучыўся Угаворшчык Угаворвай сказаў камар Не пачакай, молитва со свисстам круціў бізун перед вачыма братчыка раптам закачаліся маски клешчы станкі іспанскія боты ціски из гэтага шаббашу даляцеў размерны голас кардынал чытаў склаўшы далоні постоала нашага паулы да рымлян пасланне будьце ў міры з усімі людзьмі не помсціце за сябе але дайце месца гневу божаму на написаноана: «Мне адпомшчанне ас адплачу, кажа пан Бог. Дык вось, калі вораг твой галодны накармі яго, калі засмагнуў напаі яго, бо робячы гэта ты збярэш яму на галаву, разжараныя в вуголлі. Разжараныя вуголі шугалі ў жароўні і паступова пунавели ў іх шчыпцы, каючы уўсяго гэтага братчык крыхтаваўся ўхапіць з зубамі скуру, што абцягвала кабылу. Ён глядзеў на маски. Карбачы іншыя і, і ўнутрана ўвесь сціскаўся. Яны не ведалі, што ён можа сцярпець, не ведалі, як можавалолодаць сабой чалавечая істота. Яны нічога не разумелі гэтыя жывёлы. А ён уже столькі сцярпеў столькі адды что там! Размера на жуннзеў, лораў голас, аднекуль даляцеў свежы павёў. Слухай, шапяну юстын, кінь паройть без глуздзіцу, Ты мужчына, але ж пасля цябе возьмуцца за іх. Юрас не адказаў, адчушы павёў, Ён узняў вочы ўбачыў у акне, На знарок прабітым для катавальні празрыста сіняе небаю ім зорку. То белая, тусіня, то, то вясёлкавая, Яна гарэла ў глыбіні неба, далёкая, недасяжная для ўсіх. Божы ліхтар, як казалі гэтыя лімуры, што зараз у імя Бога. Што ім карысці ў Божых ліхтарах? Вось будуць катаваць і іх. Нашто? Шкадоба за іх, змешаная з жалем да сябе, аваалодала ім: « Нашто? Хто ўведае, што тут здарылася, Хто ўведае, якія былі ягоныя братчыкавыя апошнія думкі, здохне, згіне, пойдзе ў яму і адметныя думкі разам з ім, Нашто гэта ўсё, калі ўсё адно незваротна закінуты ў жыццё? леддзяную самоту паміраць будзеш сярод гэтых людзей, сярод іх, а не сярод іншых. Гэта толькі кажуць, што нарадзіўся, што прыйшоў не ў свой век. Куды прыйшоў, там і застанешся, а каб перанёся ў другі, і там інше, і іншай, там будешьш чужы! Трэба быць як яны, як яны ўсе, Раз ужо трапіў у гэткую саладуху. Тады не будзе ністерпнай духовнай тады не будзе, іззічнай пакуты. Здаючыся ён панікнуў, забыў аб усім, што думаў, і адначасова ў яго сам сабою падабраўся голы зад, як у раба. Эй, кат! — раптам сказав братчык вельмі звычайным голосасам. Штось темнее ляжаць тут, обрыдгла, Нохи разумееш, потерплі, Ру, разумееш, перецягнули халеры, Ну Чаго там задробязяў за глупства? Ладно, постол, дык апостол. Хрыстом будзеш, сказаў Каар. Не, посталам, адказнасці меней. Хрыстом з пагрозы сказаў Лтр, Ды я ж не давучка. А ён цесля, думае, што ўніверсіт у саламанцы скончыў усміхнуўся дамініканец. —Ды я ж чалавек! таргаваўся шкаляр. А ён, памятаеш, як улукі Христова радаслоўна заканчваецца. Еносаў, сіфаў, адамаў, Богаў, і ты ад Адама і ты ад Бога, 76 пакаленняў між Хрыстом і Богом, а ўжо амаль 1500 год з Ггофы. Мнула. Значыць, з таго часу яшчэ, ще пакаленняў прайшлі, Значыць ты больш высакародны рот у цябе больш старажытнае. Зразумелў: Гэты бацька будучых езуітаў гэты сябра лаёы плёў сваю казуістыку нават без усмешкі. Дакладна, як павук. Ён і блюзнеыў з адчуваннем, што гэта неабходна справе. І гэта было глупства, але страшнае глупства. Таму што яно мела падабенства праўды і логікі, Жахлівая машынаваяяўнічай царквы усіх ваяяўнічых церкваў і ордэнаў, колькі іх было і ёсць, стаяла за гэтым няспешным пляценнем. Зразумеў, сціснутым голосам сказаў братчык. Адвязвайце ці што? Но восьось, прыміэнча сказаў Лтар. Так яно лепей, талент гэта зброя слабых таму яны яе патрабуюць ды яшчэ і з дурной стойкасцю адвязаны братчык плюнув тож бо вы моцныя закруціліся як на патэльні Нчога поблажліва сказаў лотр думамай что хочаш абы танцаваў по-нашаму па пан Христос між тым брама дагорала савела разжараная бронзавая луска Палавіны амаль абваліліся сычэў жарныя кі лілі ваду Малімончыки невесело жартаваў кляоннік Христос Христос Ка вы ўжо так верыце что Христос то чаго вы пятки свае парэпаныя подсмаліць баіцеся Д ўжо табе змрочно гіну яаўтуррайт Спадзявацца яно трэба, але волю Божей выпрабоўваць, справа апошняя. За брамай ўсё яшчэ шалёна ляскалі мячы, варта закутае ў сталь гінула, не пускаючы абложнікаў з муроў. Пайшлі, — сказаў каваль. Мясшчане з бервяном рушылі проста ў пару і дым,дарыла ў агонь бервяно, узвіўся фонтан ікра, паляцелі галавешки і вугольлі. Карніла ўжо без стралы ўварваўся зноў у катоўню. Гіннем! А вам за што плацяць, — спытаў жаба. З апошняга б'емся, знемагаем! прохрыпеў сотнік. Хутчэй, вось-вось уваруцца. Ну вось, вось, вось" сказаў лор. Тут справа важлівая. Роля размяркоўвае маты, не сказаўшыся. А ты без дакладу, корніла прагна, хапаў паветра. Дык вось, пан Христос, непарушна сказа Лр, адна перад табою умова праз месяц кроў з носа, а ўзнясіся, капушэссці на славу было. Я можа і раней, Гэне, пакуль не, не поробіш усіх спраў тваёй царквы, и не думамай, карніла за ім сачы захоча халера ранейю узносіцца бі яго ў маю галаву цягні сюды гэта бога лота почырванеў Ты что вышэйший за святого паулу гаркну ён апалва раздзіраў шкамутаў царкву уваходзячы ў дамы і цягнучы мужчыны кабет аддаваў у цямніцы нізкім лобам у сотніка нешта варочалася, хуутчэй за ўсё непамернае здзіўленне. Дыну! Настаўнікі нашы кажуць, намеснікі Божиія, выканальнікі ягонай волі, першыя правадыры царквы на зямлі. Дзіўна! Имем Хрыста кллянуся! Сотнік выцягнуўся, Слухася! Садши! глядзі, каб не прывабіў цябе філасофіі пустой спакусай. Па сотнікамым твары адразу было відаць, што спакусіць яго ніякай філасофіі немагчыма. Гэтыя філосафы мають нахабство праз жыццё і смерть разважаць, А жыццё і с смертьць гэта наша справа, царкоўнага суда справа, моцных справа. І гэта нам разважаць жыццё там каму або с смертьць, нікому больш. Лотар обвёў вачыма бадяхг, убачыў роскош, які трымаўся ўсё з той жа годнасцю, ганарліва адставіўшы нагу. Значыцца так, сказаў Лтар. Ты Богдан роскаш за шляхеткую партас тваю зныня, Апостол фома, Тума няверны, іначай званы блізнюк. Чырвооны як помідор, апостала тумаша пачырванеў яшчэ больш Ма мне гэтага пароду майму хопіць лявон каналка рыбак а тытунёвай вочки нядобра забегалі цябе з рыбакоў летні першага завербавалі бы табе кіфай апостолам пётрай канаўка пачухаў лысіну якая пачынала прабівацца між буйных чараў, падступна усміхнуўся: А што, Я гэта заўсёды ведаў, што ўзвышуся. Я ж незаконны сын караля Леся, Кроў! Дык першым апосталам быць гэта мне Лзанцы! Брат ягоны аўтух, Быць табе апостолам Андрэем! Танклявы Андрэй сугава праглынуў сліну: Нічога! сказаў Лтр: Им таксама спачатку страшнош было. Лотр моцна забраў свае руки справу, і басяцкі яму не перашкаджаў, высунуў ідэю, урааваў усім шкуры і до. Цяпер калі втыкан будзе незадаволены, можна будзе казаць, што думку кінуў, а далей усё рабіў, Нунцы. Калі будуць хапаць, Ён волен с Ноленс заступіцца за мніха, ад одной вяроўкай звязаны. Лтрава рука шмат чаго вартая, магутныя сваякі, сувязі, Бацце! Каплан унутранна ўсміхаўся. Сіла гарнец, сказаў лотр. Гарганцюа плямкнуў платаядным ротам і засоб. Ты якаў з дзевідзею апостол Яуб. Хай! Яны таксама рыбачылі на галлілейскім моры. Цікава, якая там рыба вадзілася, — спытаў новы апостол Якуб. Пытанне засталося без адказу. Трэба было спяшацца. Лтар шукаў вачыма падобнага на дзяўчыну Ладыся. А брат твой пажынчына паподобенству. Иоан зевідеяў, постол Ян, Евангеліст Ян. Мрахеллістыя вочы ладысёвы пашырыліся. Прыемна мне, Але пацерам то мяне вывучылі іншаму ніні -ні. і нікога не паспелі за тыя часы іншыя пачалі першыя літары а я тут прапаведаваць напатчаў то я нават не ведаю як а выглядае а не ў глое гэта у мяне аней ло усміхнуўся а яны рыбары гэтыя думаешь дужа пісьменныя былі то няхай закацілисьюроцкія вочы Значыцца вы еввідзеевы з няўлоннай іроніі сказаў басяцкі. Рауні уздзеў вочы ў гору:Ванергес! Пастара гебрайску сказаў ён: « Божжа мой! Праўда т твоя, сказаў басяцкі, Дужа яны гучна, сыны громавы. Лявон каналка Пятро падступна засмяяўся. А что, хто уже што, а я гэта ведаю, З імі ў адным буданей, Начаваць немагчыма, Такія ўдоды. Хопіць, перарваў яго лотр, А кіла Ккіёвы. Целепень скаланнул і ржавымі валасамі, добродушна усміхнуўся, раззумеў на вогнішча не поцягнуць. Г Гэ, Га я! Ты з гэтага дня Філіп свів Саиды. Апостол піліп С цяжкасцю захадзілі вялікія надброўныя дугі Запоміш павучу пару дзён запомню я здольны Ты Данелькадушкевич быў мытар быыць табе па схожасці працы вангеістам матфеем, постолам мацеем сварлівыя фанатычныя вочы змежыліся лицадзейміронжар на крут зныня варфаламей кто зарыпеў мирон апостол баўтраей растлумачыў лотар за бяздарнасць тваю той таксама у самого хрыста вучыўся а потым у іяннях яго не нагадваюць лотар разглядаў бурсацкую морду наступнага а ты окупшалфетчикк апостол якуп Якаў Алфеяў меншы.ія тут меншы, Я тут вышэй за ўсіх Масімус і пакрыўджана змоўк. Бурмістр Юстын глядзеў на фокусніка, правільна круглая галава, ускінутая ў несамавітым гонары, верхняя губа надзьмутая. Гэтаму яну катку, устаў бурмістр, самохвальству ягонагу трэба лявея дать Пра что сказаў болванович лявей прозваны фадеем апостол тадей а паколькі у евангелях разночытанні кто улез кто падроввы то ён же иуда иакаваў ён же нафананаил бач иён кольки якуй сказа каток амаль задаволены. Міхал Ильяж глядзеў на лотра чорнымі хітручымі вачыма, усміхаўся: « Ты, михал Ильяж, з гэтага часу Ссымон кананіт, Памянушцы ззелот, Таму што няма ў ім хітрасці. Навісла маўчанне. Рауні глядзеў лотравы вочы, кардынал скрыві усмешкаю рот но ну, а табераўней Бог загадаў быць іудай скарыёт Чаму А таму что ты тут бадай адзіны хто датры лічыць можа я сумленны ну и добра у ходдзе працы перавыхаваешься поверыш у свае здольности пан апостол іуда іудзею вздыхнуў ну что То, ну, дякуй, і на тым, не я адзін. І не ў першы раз я за гэтага басяка адказваю. Лотру стаў і за ім узняліся ўсе. Усім, хто яшчэ звязаны за дрэнны звычай даваць волю рукам, Усім гэтым, хто добра біўся, развяжыце руки, і хадзем да брамы, адшукаў вачыма карнілу. Ідзіце наперад, пастарайцеся, Упарадкаваць энтузіяззм, отнік. Судзі адкінулі свае капюшоны, скінулі чорныя манты. Варта зняла са сцен паходні. У іхнім трапяткім святле шэсце пацягнулася да дзвярэй.